кветкі ад прэзідэнта. Все, мы ўсе памрэм. Мая харызма гэта не пра прыгажосць, мая харызма гэта пра лылы. Эй, агай. Что вы робите? Это что вы? Вось гэта і будзе... Матка боска. Гэта перадача «Мова на новы». До нас прыйшла... Ты моя калега, атрымліваецца, да? Толькі на гэты час. Ну, добра. Вядоўца «Раніца» на Белсаце Кацярына Раецкая. Дзякуй, што ты з намі. Дзякуй вам за запрашэнне. У меня важное для себе пытанне. Скажи мне, ласка, як гэта праснуцца каля 5 раніцы і не звярнуць сесть? У 3:55, калі быць шчырай. Гэта больш прыемна, чым прачынацца, напрыклад, о 7 ці там о 6. Яшчэ постапакаліптычны кіберпанк. Скажы, раніцай. Постапакаліптыравалі, Ну, вы зразумелі, які вайб сёння будзе ў гэтага эфіра. Бо ёсць нейкі час у раніцу, калі арганізм яшчэ не разумее, яму ўсё экстрым, ўсё адрэналін. А вось калі гэта пра 7 ці пра 8, вось гэта самае цяжкае. А атрымліваецца, што у вас мотор каля 7, да? Каля 7 ці каля 8, залежыць ад таго, які сезон. У тебе, ну, ёсць сігнал нейкі ад арганізму, што, Кацюха, нешта не тое адбываецца? Гэта бывае, хутчэй, калі другой дзень, напрыклад, да нядзелі ўжо цяжэй, але, ну, трэба прыкласці больш нейкіх высілкаў. Напрыклад, там, не есці нешта на ноч, ці там не чытаць, як я люблю, напрыклад, там, да 1 гадзіны ночы я чытаю, а пасля, там, 3:55 трэба ўставаць. Вось гэта не вельмі, але, ну, як ёсць. Людзі, якія працавалі ў кадры, прафесійна, не так, як я, са школы, на тэлевізоры, сур'ёзныя людзі, вось такія, як ты, кажуць пра кайф ад жывога этэру. Ці гэта сапраўды так? Так. Гэта, ну, калі б мы былі, там, не ведаю, Савецкая Беларусія, тады б я казала, што гэта як нібыта космас. Але гэта сапраўды такі канцэнтрат адрэналіну ў гэтыя гадзіны, там, 1 ці 2 ці нешта, гэта ні з чым не магу я параўнаць. Мабыць, калі б там парашут ці нешта, ці вось той самы космас, мабыць, я б магла параўнаць. Все-таки мы вернусь на Савецкую Беларусь. Так. Але... Школу не вытравіш, Катя. Але ўсё ж такі гэта нешта, што адбываецца з кожным, хто сядзіць у апаратнай, ці з вядоўцамі, ці з гасцямі. Госці проста неяк хвалююцца, а вядоўцы і тых, хто працуе па-за кадрам, вось гэта абсалютна іншае адчуванне. Ты не разумееш, ты можаш рабіць у гэты час усё што заўгодна, а потом глядзець на сябе, то была я, гэта была я. Наколькі дзіўна для сябе было, моя асацыяцыя заўсёды, што Раецкая гэта такая тэлевізійная істота. У добрым сэнсе. Я заўсёды імкнуся да гэтага, бо гэта іншая энергія. Вось вы любіце казаць пра YouTube, што гэта драйв, што гэта новае, што гэта спрабаваць. Я бачыла розныя інтэрв'ю, якія вы бераце адзін у аднаго. Але YouTube гэта YouTube, а тэлебачанне гэта структура. Структура. І я люблю, калі структура пашыраецца, вось, і калі ўсё такое вялікае, калі пляцоўка вялікая, аператараў шмат, калі ўсё працуе. Ну, я так люблю, ну, не заўсёды так атрымоўваецца. Ну, і жывы эфір. Жывы эфір, я задаю гэта пытанне заўсёды. Ну што, як? Вось вы адчуваеце гэта? Бо бываюць нейкія там цяжкасці падрыхтоўкі на розных праектах, але жывы эфір замяняе ўсё. Людзі такі, о, гэта было яно. Все ж таки, раней ты працавала в асноўным, не в асноўным, а толькі на расійскай мове. І тут ты выходзіш у, вяршыне складанасці тэлевізійнага майстэрства, жывы эфір на беларускай мове. Наколькі это было складана? І ці хвалявалася ты, вось, напрыклад, дэбютны, калі у вас был выпуск? Ну так, я заўсёды хвалююся, калі шчыра, і на расійскай, на любой мове. Я хвалююся, на беларускай зразумела, бо гэта ўсё ж такі чэлендж, таму што я часткова вяла нейкія імпрэзы, канцэрты на беларускай, але ўсё ж такі канцэрт гэта больш запланаваная актыўна. Скрыпт, да? Ну, ёсць і скрыпт, ты разумееш, што казаць, калі нешта адбываецца. Вось, а тут ты павінна быць упэўненая і ў тым, што скажа твой партнер, і у тым, што будзе адбывацца, і ў гасцях, і заўсёды думаеш пра тое, а што будзе, калі ты не знайдзеш гэтыя словы. Але неяк крок па кроку, і гэта нават там 10, 20 ці 100 эфір, ўсё роўна ты можаш гэта губляць гэтыя словы, нейкія расійскія будуць прабівацца, яны і прабіваюцца, але вось я разумею, што гэта такое, як ёсць. Што ў цябе было, не ведаю, з беларускай мовай у школе? Лепш было, чым зараз, бо я працавала з рознымі настаўнікамі, і нейкія алімпіяды былі, нейкія конкурсы, то бок гэта было больш гнутка, больш практыкі, усялякае такое. У каго лепей беларуская мова? У цябе ці у Дзениса Дудзінскага? Ну, зразумела, што ў мяне. Мне падабаецца,
катэгарычнасць, з якой ты кажаш пра свайго мужа заўсёды? Бо ён не хоча прызнаць, што ў яго ўсё недрэнна з беларускай, і я гляджу, што калі... То бок ён спекулюе, так? Мабыць, сапраўды хвалюецца, бо, ведаеш, ёсць нейкія мовы, з якімі ў цябе менш практыкі, і ты так, неяк пачынаеш, нейкія ёсць сумневы. Калі б ён прызнаў, што ўсё добра, і кожны раз не думаў пра тое, што могуць быць нейкія там памылкі ці неспадзяванкі, я думаю, што лягчэй шло б. Але ўсё добра, мне падаецца, што яму гэта арганічна. Ты верыш у гэты канцэпт? Маўляў, колькі моваў ты ведаеш, столькі разоў ты чалавек. Я выбачаюся за гэты фестываль банальнасці. Не. Ці, мабыць, не цалкам, бо ведаеш, вось гэтае слово ведаеш, то бок ты там на C1, C2, ці ёсць які-небудзь туды у космас. Ты павінны думаць, ты павінны разважаць на гэтай мове, вось, таму, не ведаю. Мне падаецца, што вось калі ты ўжо можаш пісаць і крэатывіць на гэтай мове, тады гэта нейкая твая там... Сутнасць твоя мяне. Сутнасць, так. Як табе працуецца з мужам? Як? А які варыянт? Я не ведаю шчыра, якія варыянты. Но менавіта тэхнічна. То бок ты сапраўды разумееш, што это твой партнёр, якому ты давяраеш? Так, бо мы каманда сапраўды. Але, мне, напрыклад, не вельмі падабаецца, што мы выкарыстоўваем нейкія сямейныя і асабістыя моманты ў эфірах. Я заўсёды кажу, мабыць, менш, але я гляджу, што Дзенісу гэта арганічна, яму гэта падабаецца. Як хочаш, Дзеніс, так і рабі. Бывае, не ведаю, разносы якія-небудзь, што, Дзеніс, не трэба было гэтага казаць у прямым эфіры? Так, але гэта больш тычыцца эфіраў, інтэрв'ю, якія ён дае без мяне. Ён зараз, калі ў яго ёсць нейкае інтэрв'ю, ён яго дае недзе, дзе мяне няма. Ён уходзіць кудысьці. Можаш прыклад даць? Любое інтэрв'ю, якім ён адзін. Вось гэта ўсё, ён уходзіць кудысьці, ці во двор, ці яшчэ куды. А як гэта пасля выглядае, гэты разбор палётаў? Што ты такая, давай, 2:02 метка. Некаторыя часткі я нават паказваю, кажу, што не трэба так казаць, а некаторыя, зараз ужо ён сыходзіць для таго, каб я не чула. Але ж я магу паглядзець і задаць пытанне, навошта вы гэта кажаце? Тое, што тычыцца нашага асабістага жыцця. Так. Дзеніс заўсёды кажа, што ў мяне вельмі сумная і нават самотная жонка, мне трэба займацца тым, каб падтрымліваць узровень яе бадзёрасці. Наколькі гэта падобна на праўду? Гэта праўда. Але, не трэба неяк... Я не пераходжу уже в інтымны нейкі момант вашай сям'і? Гэта не трэба неяк сінтэтычна гэта рабіць, бо са мной гэта не працуе. І ўсе гэтыя парады, якія Дзеніс дае, яны са мной таксама не працуе. Проста мы на розных узроўнях дафамінавага, сератанінавага, не ведаю, лесвіцы вось гэтай біялагічнай. Наколькі вы яго атрымліваеце? З ім жыццё маё весялейшае, чым без яго. Я так разумею. Мабыць, ёсць яшчэ нейкія вясёлыя людзі, але некалі мы жартавалі, што вось калі б там я з Мелказёравым у адной хаце жыла, то гэта быў бы такі прытон суму. Абсолютно. Это... Ўсё, мы ўсе памрэм. Это рэквіем па мары, памятаеш, вось гэта кіно, калі все паміраюць. Вось гэта яно. Ўсё, мы ўсе памрэм. Это, конечно, жахліва гучыць. Абсолютно. Але такія ёсць адносіны таксама ў людзей. А вы ведалі, што беларуская пазорны, польская позорны і расейская пазорны гэта словы з зусім рознымі значэннямі. Пазорны па-расейску гэта ганебны, той, якога трэба саромецца, зневажальны, тое, што выклікае пагарду з боку іншых. Напрыклад, пазорны паступак гэта ганебны ўчынак. Польскае слово позорны можна перакласці на беларускую як уяўны, зманлівы або фіктыўны. Гэтае слово апісвае тое, што толькі выглядае пэўным чынам, але на самой справе такім не з'яўляецца. Гэта тое, што існуе толькі на паверхні альбо ў чыімсьці ўяўленні, а не ў рэчаіснасці. Напрыклад, позорна вольнасць – гэта уяўная свабода, якой насамрэч няма. А беларускі прыметнік пазорны. А ён мае цалкам пазітыўнае значэнне. У беларускіх гаворках пазорным называюць некага вабнага і прыгожага. Таму я зусім не супраць быць пазорным. Прыметнік мае таксама свае варыянты – пазаркі або пазарны. Прыгожую асобу можна назваць і харошай, адсюль і хараство, харашун і харашуха. А таксама прыметнікі харашмяны ды харасцвяны.
Якія ж яшчэ ёсць сінонімы прыгожага? А гэта і пекны, і вабны, і паглядны, і прыманны, і хібетны ды відны, і чапурны ды хольны, лічкаваты ды гожы. Бачыце, колькі сінонімаў? Ужывайце на здароўе. Трэба, каб прыгожага і яго найменняў вакол нас было як мага больш. Дарэчы, пашыранае на Гомельшчыне слова «завідлівы» таксама абазначае нешта прыгожае, а не так, як у расейскай мове, дзе завідлівы гэта схільны да зайздрасці. Уродны ў беларускіх гаворках гэта статны, зграбны, спрытны, можна сказаць таксама хармузны ці хармузісты, або стрынгалявы ці хупавы. Уродны ўжываюць і ў значэнні пародзісты, хоць расейцы могуць зразумець гэтае слова зусім інакш, бо маюць сваё уродлівый. А тое, што для расейца благо, для беларуса аказваецца благім, бо па-беларуску гэта значыць дрэнна ды кепска. Шаноўнае гаспадарства, вывучайма ды даследуйма перадусім сваё, а тады будзем лепш разумець і чужое. Я калі хадзіў да вас на эфір, я ўразіўся, па-першае, я ўразіўся, што все вот так вот, есть осанка, не так вось расцікаюцца па крэсле, як я. А па-другое, што гэта вот праца быць вясёлым. А наколькі я слушна фармулюю? Так, ты павінны вот так вот. вчыцца. Аматор, і ты вясёлы. Так. Я не ведаю, як гэта працуе, напрыклад, на іншых праектах, у якіх ёсць ранішняя частка. Я не ведаю, але калі гэта тэлевізія, гэта жанр. Ну як вось ты не можаш, напрыклад, напісаць, не ведаю, там трылер ці нейкую ці рамантычную кніжку, не ведаю, з жартамі ці там нейкай лексікай, якая не адпавядае. Я разумею, просто гэта жанр. Ты павінны працаваць у жанры. Калі б я умела працаваць у навінах, ці калі б я умела працаваць, я не ведаю, якія ёсць яшчэ варыянты. Ну, я себе уявляю нейкае ранішняе шоу, дзе все такі заспаны, ненавідзяць сваё жыццё. Так, і, мабыць, гэта бы адпавядала, дарэчы, вось, ну, ёсць іншыя ранішнія шоу, якіх людзі не вельмі радыя бачыць адзін аднаго і там нешта крычаць, злуюцца. Ну, гэта таксама ж. Мяне заўсёды дратавалі гэтыя вядоўцы радыё, якія ў ранішніх эфірах «Добрай раніцы! Ну што?» Я так, што ты арэш? Чаго ты арэш? Слухай, а вось гэта розніца. Глядзім, просто калі здараецца такое раз на год, калі мы с тобой сустракаемся в адной прасторы, я разумею, што у меня есть адзіны калега по гэтаму няшчасцю, чалавек, які хоча збяжаць, гэта Раецкая. Вось гэта розніца. Супер вясёлага чалавека, які зараджае ўсіх, і чалавека, які хоча быць сам сабой, яна крытычная ці не крытычная, і наколькі яна там складана табе даецца? Зразумела, я не буду рабіць нешта для вясёласці і гэтай радасці і такой актыўнасці там для сябе ці не па працы. Не, я магу, калі шчыра, я магу, калі з сяброўкамі сустракаюся, і гэта нейкае прыроднае. Уключыць, да? Так, уключыць, і калі гэта адпавядае, калі мы ўсе падтрымліваем вось гэты вайб, трэба некалькі дзеянняў зрабіць, каб мы былі ўсе на адным вайбе. Вось, але мне не перашкаджае. Я разумею, што мне трэба вось да цябе прыйсці. Мабыць, зараз я больш сумная. Не ведаю чаму, пасля эфіру скажу чаму. Вось, але калі па працы, так. Таму мне не вельмі добра даюцца, напрыклад, працы, якія звязаны з сур'ёзнасцю. Гэта вось пра ўсялякія такія адкрыццё нейкіх палітычных ці нейкіх там кветкі ад прэзідэнта і ўсё. Не вельмі даецца, бо з мяне вось гэта ідзе, вось гэта а вось, а што? А чаму? Бо я суетолог. Ну, гэта яшчэ СДВГшніца. Прикольно. Наконт дынамікі развіцця вашых стасункаў з Дзянісам. Мне падаецца, што, скажи мне, ласка, наколькі это праблема кожнай пары, наколькі Дзяніс навучыўся сябе фоткаць? Ой, мне падаецца, ён больш пра гэта распавядае, піша і жартуе. Яму вельмі пашанцавала, бо ніхто мяне не навучыўся фоткаць, усё добра. Я ў відэа, не ведаю, як зараз будзе, але ў відэа я лепш, чым на фота, на статычных. Там лепш гэта, там больш сабе падабаюсь і бачу, што мая харызма гэта не пра прыгажосць, мая харызма гэта пра Таму я, заўсёды гэта дадаю, калі ёсць такая магчымасць. Окей, піши мне, ласка, вот без вот этого хей, лалы, не моя эстэтка, я нават паўтарыць не магу. А якая ты сапраўдная? Можаш даць нам партрэт? Вось дзве паловы. Вось гэта працоўная, якая можа зрабіць настрой, калі гэта патрэбна. Ці зрабіць сваю працу у гэтым жанры, у якім я маю досвед прафесійна,
Ну, гэта не тычыцца таго, што я ва ўсём магу ўсё рабіць так. А я сама, я філосаф, мне падаецца. Такі, то есть мне вельмі шмат трэба часу і прасторы, каб разважаць пра тое, чаго мы ўсе тут на гэтым свеце, ці ўсё так, а чым я займаюся, а чым займаюцца іншыя, а калі ўсё не так, як вось яно павінна быць. Ўсё. І гэта заўсёды так было з самага дзяцінства. Мабыць, трэба было проста прадыагназавацца раней і зразумець, што гэта нейкая дэпрэсія. Але, мы з Сартрам і Камю неяк выжылі, і слава багіні. Трэці, к Сартру і Камю у гэтую трыаду Кацярына Раецкая, ейны інстаграм. Вельмі гаюча і карысна да 30-кі зразумець, што ніякага таленту ў цябе няма. Так. А значыць, і ніякага перад ім абавязку і абавязанню. То бок ты лічыш, што ты без таленту жанчына. Так. Гэта робіць працу лягчэй, працэсы лягчэй, і гэта цябе не абавязвае выкарыстоўваць вось гэты свае... Калі я бачу, што людзі разумеюць ці там бяруць адказнасць за тое, што ў них есть нейкі талент, гэта можа тычыцца чаго заўгодна. А ты можаш мне даць нейкі экзампл, как это прыклад? Это хто? Хто адказны перад сваім талентам, напрыклад, з нашага Ганна Шаркунова, Вова Пугач, але гэта людзі... На практыцы мне патлумач, як яны адказны за тое, што... Глядзі, я прывяла прыклады людзей, якія якраз не нясуць гэта вось так вось у далонях і не... Як месіянства, да? Так. Ёсць людзі, якія ведаюць, што яны творцы, і яны павінны кожны раз нейкі альбом выдаць, нейкую кнігу напісаць, нават калі, так... Мабыць, яна не ўсім патрэбна. Вось нейкую песню запісаць, якую ніхто не будзе слухаць. Вось гэта мяне здзіўляе, але кожны, мабыць, матэрыялу творчага павінна быць у свеце шмат. А вось людзі, якія, як Ганна, напрыклад, Шаркунова і Пугач, гэта людзі, якія богам, багіняй, сусветам, яны, вось ім гэта такі падарунак, які ў іх ёсць, і яны, адна іх там песня ці адное дзеянне можа змяняць вакол жыццё людзей, ці нейкае ўспрыманне, ці падтрымліваць. Ёсць і такія пісьменнікі, ёсць і такія мастакі. Таму вось такія людзі, ім нічога не можа перашкаджаць, бо калі ім не даюць працаваць, калі іх там, не ведаю, трэба з'язджаць з краіны, калі у іх няма нават там зараз натхнення ці час, адна песня ці адна нейкая праца можа змяняць жыццё. Слухай, і давай ўсё ж таки даб'ем. Дай хлопцам параду, як нармалёва фоткаць сваіх жанчын? Мабыць, ты ведаеш, трэба абіраць адразу жанчын, якія суперфотагенічныя. Мне падаецца, гэта лепшая парада. Нема ніякіх ідэальных шляхоў. Трэба ці рабіць столькі, сколькі хоча ваша жанчына. Ці, як я кажу Дзяніса, адвалі ад мяне. Калі ласка, не чапай мяне, не трэба, не люблю я ўсё гэта. Таму слухаць, мабыць, нешта атрымаецца. Окей, гэта былі парады ад калегі Сартра, Камю, інстаграмнай філосафкі Касі Раецкай. Памятайце, што дзеля вас яна прасыпаецца рэгулярна ў 3 гадзіны. Чаго это? Это дзень ці ноч, это раніца. І едзеце здымаць раніцу для Белсатам. І таксама я нагадваю, што это мова на новай. Дзякуем за прагляд. Все, дзякуй вялікі.